Евангелие паводле Марка. Калі Езус ізноў пераправіўся ў чоўне на другі бераг, сабралася да яго мноства народу. А быў ён каля мора. Прыйшоў таксама адзін з кіраўнікоў сінагогі па імені Яір і, убачыўшы Езуса, упаў да ягоных ног і моцна прасіў, кажучы: «Дачушка мая памірае, прыйдзі, ускладзі на яе рукі, каб яна ўратавалася і жыла». І ён пайшоў з ім, а вялікі натоўп ішоў за Езусам і ціснуўся да яго. Таксама жанчына, якая хварэла на крывацёк 12 гадоў і шмат выцерпела ад многіх лекараў, патраціла на іх усю маёмасць сваю, аднак нішто не дапамагло, і ёй станавілася нават горш. Пачуўшы пра Езуса, падышла ў натоўпе ззаду і дакранулася да ягонага плашча, бо казала сама сабе: «Калі дакрануся хаця б да плашча ягонага, выздаравею». І ў тую ж самую хвіліну спыніўся ў яе крывацёк, і яна адчула ў целе, што вызвалілася ад хваробы. Езус, адразу адчуўшы, што моц выйшла з яго, звярнуўся да народу і сказаў: «Хто дакрануўся да майго плашча?» А вучні ягоныя сказалі яму: «Ты бачыш, што народ ціснецца да цябе і пытаешся, хто дакрануўся да мяне?» Але ён аглядаўся, каб убачыць тую, якая гэта зрабіла. А жанчына спалохалася і задрыжэла, бо ведала, што з ёй сталася. Яна падышла, упала перад ім і сказала яму ўсю праўду. Ён жа сказаў ёй: «Дачка, вера твая уратавала цябе. Ідзі ў спакоі і будзь вольная ад сваёй хваробы». Калі ён яшчэ гаварыў, прыйшлі ад кіраўніка сінагогі і сказалі: «Дачка твая памерла. Навошта ты яшчэ турбуеш настаўніка?» Але Езус, пачуўшы гэтыя словы, сказаў кіраўніку сінагогі: «Не бойся, толькі вер», і не дазволіў нікому ісці за сабою, акрамя Пятра, Якуба і Яна, брата Якуба. Калі прыйшоў у дом кіраўніка сінагогі, убачыў мітусню і тых, хто плакаў і моцна галасіў. Увайшоўшы, ён сказаў ім: «Чаго мітусіцеся і плачаце? Дзіця не памерла, а спіць». І насміхаліся з яго, але ён, выгнаўшы ўсіх, узяў з сабою бацьку і маці дзіцяці і тых, хто быў з ім, і увайшоў туды, дзе было дзіця. Узяўшы дзяўчынку за руку, сказаў ёй: «Таліта, кум», што значыць: «Дзяўчынка, табе кажу, устань». Дзяўчынка адразу устала і пачала хадзіць, а было ёй 12 гадоў. І замерлі яны ў вялікім здзіўленні. А ён строга загадаў ім, каб ніхто пра гэта не ведаў, і сказаў даць ёй есці.